Добрый вечер, шановные гледачы. Это Белсат Зум. З вами Вітал Ціўчык. І вось тэмы нашага выдання. ЗША дапамаглі вызваліць Андрэя Кузнечыка і Алену Маўшук. Дзяржсакратар Марко Рубіо заклікае выпусціць усіх палітвязняў. Чарговая мюнхенская змова – рэха размовы Дональда Трампа з Уладзімірам Пуціным. Пенсіі для ўцекачоў і дапамога ў вывучэнні польскай мовы. Беларуска ўвайшла ў склад адмысловай каманды пры ўрадзе Польшчы. Лукашенко нічога не атрымаў за траіх вызваленых вязняў. Так заявіў намеснік памочніка дзяржаўнага сакратара ЗША ў справах усходняй Еўропы Крыс Сміт. Ён прыязджаў у Менск з неанансаваным візітам, пасля чаго з турмаў выпусцілі журналіста Радыёсвабода Андрэя Кузнечыка, шматдзетную маці Алену Маўшук, а таксама грамадзяніна ЗША, імя якога не называюць. Моцнае кіраванне прэзідэнта Трампа – прычына вызвалення грамадзяніна Злучаных Штатаў і дваіх палітвязняў з лукашэнкаўскіх турмаў. Так заявіў кіраўнік замежнапалітычнага ведомства краіны Марко Рубіо. Мы па-ранейшаму рупімся пра вызваленне іншых грамадзянаў ЗША ў Беларусі і іншых краінах. Мы заклікаем вызваліць амаль 1300 палітычных зняволеных, якія застаюцца ў турмах па ўсёй Беларусі. Двое вызваленых палітвязняў – шматдзетная маці Алена Маўшук з Пінску і журналіст-фрылансер Радыёсвабода Андрэй Кузнечык. Андрэй Кузнечык, які правёў за кратамі больш за 3 гады паводле палітычна матываванага прысуду, сустрэўся з жонкай і дзецьмі ў Вільні. Журналіста затрымалі ў лістападзе 2021-га. 6 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму яго пакаралі, абвінаваціўшы ў нібыта стварэнні экстрэмісцкага фармавання. Мы только что выехали из американского посольства, откуда забрали Алену Маўшук. Алена Маўшук была осуждена на 6 годов, несправедливо, палітвязня. Она зараз на свободе, и мы везем ее в бяспечное место. Алену Маўшук затрымалі ўначы 10 жніўня 2020 года ў Пінску і абвінавацілі ва ўдзеле ў масавых беспарадках. Маці 5 дзяцей пазбавілі бацькоўскіх правоў. За кратамі супраць яе выкарыстоўвалі рэгулярныя пакаранні, фізічны і псіхалагічны гвалт. Умовай ейнага так званага памілавання і вызвалення быў ад'езд з Беларусі. Таксама амерыканцам удалося вызваліць свайго грамадзяніна, імя якога не раскрываюць. Безумоўна, гэта заслуга прэзідэнта Злучаных Штатаў. Ён робіць вяртанне амерыканцаў дадому галоўным прыярытэтам, і людзі рэагуюць на гэта. Таму, на маю думку, калі прэзідэнт Беларусі штосьці робіць, незалежна ад таго, падабаецца людзям ці не, гэта дакладна азначае, што ён спрабуе змяніць тон з адміністрацыяй, ведаючы, што прэзідэнт Злучаных Штатаў клапоціцца пра вяртанне грамадзянаў. Прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсман заявіла, што просьба Злучаных Штатаў вызваліць амерыканца не адзіная, а інфармацыя пра гэта канфідэнцыйная. Сёння ў Ньюсрум Белсату завітаў палітык Зянон Пазняк, кіраўнік апазіцыі БНФ у Верховным Савеце падчас здабыцця незалежнасці, ініцыятар стварэння руху «Вольная Беларусь». Спадару Зяноне, вітаю вас. Добрый день. Напярэдадні мы даведаліся, што журналіст Радыёсвабода Андрэй Кузнечык быў вызвалены, таксама палітзняволеная Алена Маўшук, маці некалькіх дзяцей, а таксама амерыканскі грамадзянін. Гэта ўсё адбылося пры спрыянні менавіта Злучаных Штатаў Амерыкі. І вось намеснік памочніка дзяржсакратара ЗША ў пытанні ўсходняй Еўропы Крыстафер Сміт заявіў, што гэта быў аднабаковы жэст з боку Лукашэнкі, і ён нічога не атрымаў за гэта ў абмен. Разам з тым змест перамоваў з рэжымам застаецца невядомы для грамадскасці. На вашу думку, як можна палітычна ацаніць тое, што адбываецца апошнімі днямі? Вот гэта тое, што мы прапануем даўно. І тое, што адбываецца, это адбываецца ў рэчышчы нашых прапаноў. Это не значыць, што Лукашенко нас слухае, робіць так, як мы кажам. Але ёсць аб'ектыўныя падыходы. Вось. Таму зараз, улічваючы тое, што палітыка міжнародная зараз круціцца вакол Трампа, Лукашенко стараецца яму падабацца, таму што ён шукае выхаду з пуцінскай няволі. Это не значыць, што яму падабаецца быць пад Пуцінам. Ён хоча мець нейкую прастору да дзеянняў. І таму гэта галоўнае. Ось, таму тое, што зараз выпушчаны 3 чалавекі, у тым ліку Кузнечык, ось, амерыканскі грамадзянін, гэта якраз жаданне пайсці насустрач Амерыцы, спадабацца Трампу,
засведчыць, што з ім можна гаварыць, што з ім можна дамаўляцца. І гэта трэба выкарыстаць. І я спадзяюся, што будзе так, як мы кажам, што Амерыка это выкарыстае, бо Еўропа да сённяшняга дня яна не здольна выкарыстаць тыя магчымасці і тыя знакі, якія дае Лукашенко. Даўно дае такія знакі. Але яны уперліся рагамі ў стенку, санкцыі будзем душыць, пакуль іх не выпусцім. Ужо 5 год душыць і нічого не атрымліваецца. Так што гэта станоўчы момант, тое, што ў гэтую справу умяшалася Амерыка. І я адзначу для сябе, што вельмі важна, што Марко Рубіо учора сказаў, што пажадана, каб выпусцілі ўсіх палітзняволеных у Беларусі. І назваў лічбу 1500. Гэта сапраўды вельмі важна. Вось вы кажаце, што рэжым дасылае знакі, але разам з тым кагосьці вызваляюць з турмы, кагосьці таксама прымушаюць пісаць так званае памілаванне. Вось мы ведаем, што Алена Маўшук распавяла, што умовай увогуле ейнага вызвалення было тое, што яна пагодзіцца, што больш не будзе жыць у Беларусі, што яна мусіць выехаць. І адначасова, вось літаральна пазаўчора суддзя Яўген Пісарэвіч пакараў 4 гадамі калоніі Наталлю Ладуцьку. Жанчыне 60 гадоў, і яе скіравалі на рэальны тэрмін за тое, што яна дапамагала палітвязням. То як можна тады ўспрымаць гэтыя сігналы, знакі, калі адна рука кагосьці праз прыніжэнне вызваляе, а другая працягвае караць? Трэба ўступаць у перамовы з тэрарыстамі. Пакуль што такіх комплексных перамоў няма. Ёсць прапановы, ёсць пажаданні. Вось наконт Кузнечыка дзейнічалі праз літоўскую амбасаду. Ось, калі уступаецца ў перамовы з тэрарыстамі, тады ставяцца канкрэтныя задачы, ставяцца умовы. З двух бакоў ацэньваецца пэўныя, так сказаць, якасці. Перш за ўсё трэба паставіць будзе пытанне, я думаю, любы, хто будзе рабіць перамовы, ці амерыканцы, ці еўрапейцы, што малаверагодна. Пытанне павінна ставіцца ў пакеце. Это значыць вызваленне палітвязняў і спыненне рэпрэсій. Спынення, таму што ён можа вызваліць нейка, там, не знаю, 20 вызваліць, 40 арыштуе. Вось у пакеце павінны это разглядаць, і гэта магчыма. У гэтай сітуацыі, якая зараз утвараецца, калі Трамп сведчыць сваю выніковасць у палітыцы, калі пачынаюцца перамовы з Пуцінам, то Лукашенко стараецца выкарыстаць гэты момант. І я думаю, што калі амерыканцы рашуча пойдуць на такі крок, каб дапамагчы выратаваць беларускіх закладнікаў, то вынік будзе. Лукашенко вымушаны будзе пайсці на гэта, таму што толькі Амерыка можа яму абяцаць нейкія, так сказаць, рашучыя захады. І яму гэта хацелася прабіць, баючыся Пуціна. Але я думаю, што цяпер такая сітуацыя, што Пуцін можа памаўчаць. І ён стараецца гэты момант выкарыстаць. Так што тут пачынаецца такая палітыка, хто лепш зразумее, і хто хутчэй і больш рашуча прыменіць свае магчымасці. Разам з тым, раней вы казалі пра тое, што для таго, каб ратаваць беларускіх людзей з турмаў, захаду варта ўступаць у перамовы і здымаць санкцыі. Ёсць дыаметральна іншы падыход аб тым, што, маўляў, Лукашенко вымушаны вызваляць хоць кагосьці з турмаў, таму што санкцыі працуюць, ціснуць, і ён хоча, каб іх знялі. Вось у прыватнасці галоўная рэдактарка Харты 97 Наталля Разіна казала, што еўрапейскія чыноўнікі паведамляюць, рэжым вельмі хоча, каб знялі санкцыі з калійных угнаенняў. Што тут, на вашу думку, павінна быць такім першасным? У сэнсе, ці сапраўды праз ціск можна больш вызваліць людзей, ці сапраўды трэба пайсці на нейкія саступкі, і тады, адпаведна, і рэжым зможа проста перастаць кагосьці катаваць? Санкцыяў на вызваленне палітвязняў не існуе. Існуюць агульныя санкцыі супраць рэжыма, а фактычна супраць беларускага народа за падтрымку агрэсіі Расіі. Калі гэта рэальны падход быў бы, то трэба было рабіць канкрэтныя санкцыі супраць аб'ектаў ваеннай прамысловасці,
Так? А калі робяцца агульныя санкцыі, калі, скажем, спыняецца чыгуначны транспарт, авіяцыйны транспарт, калі калійныя ўгнаенні пачынаюць блакаваць, ну, то гэта агульныя санкцыі супраць усей дзяржавы, супраць народа. І практычна яны прыводзяць да разбурэння дзяржавы, это першае, разбурэння беларускай эканомікі і гандлю, таму што гандаль, які быў арыентаваны на Еўропу, ён пайшоў у Расію. Які вынік такіх санкцый? А вынік такі, што прамысловасць пайшла ў Расію, а гандаль пайшоў у Расію. Усе інтарэсы пашлі ў Расію, бо няма куды дзявацца. Санкцыі, калі адкрытая мяжа з Расіяй, калі ёсць кантакт, калі адначасна, як кажуць, ідзе агульная палітыка, санкцыі прывядуць толькі да таго, што адарвуць Беларусь ад Еўропы і ўпхнуць у Расію. Вот што здарылася. Палітыка якраз павінна быць абсалютна адваротна ў этой ваеннай сітуацыі. Трэба прыцягваць Беларусь да Еўропы. Трэба даваць інвестыцыі, даваць магчымасць, каб людзі маглі кантактаваць на культурным узроўні, на спартыўным узроўні. Спартсменаў жа беларускіх, проста яны не разумеюць, што робяць. Таму гэта трэба рабіць. Гандаль трэба развіваць, пагранічны. Трэба адцягваць Беларусь ад Расіі і ўцягваць яе Еўропу, каб былі сувязі. Ну, элементарныя рэчы. Это вядома, калі мы кажам пра гуманітарную сферу міжлюдскіх кантактаў, але эканоміка. Ці адмена санкцыяў не паспрыяе самой Расіі, што Беларусь будзе такім акном? Справа ў тым, што калі пайшла ўся эканоміка і гандаль пайшоў туды, то Беларусь, калі, скажем, усё абваліцца, яно абваліцца. Мы проста апынемся, як у 90-м годзе. Нам будзе бо кантакты парваныя, а нам жа трэба кантакты з захадам рабіць. І гэта робіцца абсалютна супраць таго, што трэба было б рабіць на самай справе. Потым, прычым тут Беларусь калій? Ён не робіць ні танкі, нічога. Прычым Беларусь калій? Вот тыя, хто вводзяць санкцыі, як правіла, яны зацікаўлены ў пераразмеркаванні рынкаў. Так вот, у Ларал калія жа не мае санкцый. Гэта паўплывала у значнай ступені на беларускі бюджэт, на людзей, непасрэдна на людзей, таму што гэта звязана і з падаткамі, і з ВУПам, з усім. І, канешне, рэжым, таму што рэжым не мае тых дывідэндаў, якія былі. Але яго эканоміка пайшла ў Расію і працуе, гэты ВУП павышэнне ідзе за кошт таго, што працуе на расійскую ваенную машыну. Але ці не працаваў бы ён і так, а без санкцыяў, можа, яшчэ і мацней бы працаваў. Бо Захад таксама пастаўляў бы нейкія грошы, напрыклад, на тэрыторыю Беларусі, нейкія прадукты. Можа, яны таксама спрыялі па расійскай агрэсіі. Не сумняваюся, што гэтае супрацоўніцтва было б, але яно не было б аднабаковае, а была б Еўропа. Былі б сувязі і на ўзроўні бытавымі, на ўзроўні культурным, на ўзроўні эканамічным, на ўзроўні гандлю. Ну, што это такое, калі санкцыі ідуць пакетам? Элементарныя рэчы, калі гэты саюзнік агрэсара, то трэба гэтага саюзніка, вайна прымушае это рабіць, адцягваць ад этого агрэсара, знаходзіць паміж імі пэўныя супярэчнасці. І магчымасць у Еўропы ёсць, гэта інвестыцыі, гэта кантакты, гэта не трэба блакаваць чыгунку, хай людзі ездзяць чыгуначным транспартам. Цудоўна, хай это ідзе. Потым Белавія. Это ж авантура. Это Протасевич, это ж падонак, які аказаўся, ён і быў, як кажуць, тым самым стукачом. Это поўны правал. І што? І на чым вы стаіце? Таму гэта, я лічу, еўрапейская палітыка адносна гэтых агульных санкцый супроць народа, яна поўнасцю зараз правальваецца, калі на арэну выйшла Амерыка, выйшаў Трамп. Вот они берут свою инициативу в этом сенсе. Вот это первые звоночки позвонили, это что вот Кузнечика вызвали этих, и Лукашенко начал танцевать вокруг их. Напердодні президент США Дональд Трамп публічна распавёў, што меў размову з Владзімірам Пуціним, а таксама з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім.
дамовіліся аб тым, што будуць узаемныя візіты, што, маўляў, Трамп можа прыехаць у Расію, а можа нават і Зеленскі, а можа, выбачайце, нават і Пуцін прыедзе ў Штаты. І гэта выклікала шквал крытыкі. Нават былы дарадца прэзідэнта ЗША у пытанні нацыянальнай бяспекі Джон Болтон сказаў, што Трамп здаўся Пуціну ў пытанні Украіны. Як вы ацэньваеце ініцыятывы амерыканскага прэзідэнта адносна таго, што адбываецца ў нашым рэгіёне адносна расійскай агрэсіі супраць Украіны? То, што я чую, гэта меркаванне журналістаў, ну і усялякіх там экспертаў. Гэта не значыць, што так ёсць на самай справе. Так, Трамп гаварыў па тэлефоне з Пуцінам. Пра што яны гаварылі, мы не ведаем. То, што яны далі сэнс, які быў, гэта можа зусім не так. Таму што гэта сказана з боку Трампа вельмі так дыпламатычна, хвалячы Пуціна, так, перад імі танцуючы. Так, і гэта людзям не падабаецца. Так, можа быць, так трэба. Мы не знаем, якія мэты ў Трампа. Но мы знаем, што Амерыка павінна перамагчы. Амерыка павінна спыніць вайну ў сваіх інтарэсах, а не паддацца Расіі. Это элементарна. А то, што зараз адбываецца такое, значыць, і пачынае ўзбуджацца тут увесь прафесійны, непрафесійны свет, это пакуль што нічого не значыць. Гэтыя перамовы пакуль нічого не азначаюць. Яны азначаюць толькі тое, што пачаліся кантакты і на пэўным узроўні выпрабоўваецца некая сітуацыя. Што карысна ў гэтым? Гэта тое, што Украіна, Зеленскі, выступілі ініцыятарам прапанаваць Амерыцы распрацоўку канцэсіі па рэдказямельных металах. Вельмі важна, што яны былі ініцыятарамі. Гэта абсалютнае разуменне псіхалогіі Трампа, гэта перш за ўсё бізнесмен. Гэта якасці добрыя, але ў палітыцы яны могуць сыграць і рэч небяспечную. Ва ўсякім разе пазіцыя Украіны даволі моцная, таму што вы нам далі грошы, вы нам памаглі, а мы вам адплоцім. Давайце, у нас ёсць магчымасць. Так што я думаю, што гэта пазіцыя будзе ацэнена з боку Трампа і з боку Амерыкі, но яна будзе працягвацца. Але разам з тым, калі мы кажам пра пазіцыі Украіны, кіраўнік Пентагону Піт Гексет заяўляе, што уступленне Украіны ў НАТО не выглядае рэалістычным, таксама як і вяртанне да межаў 2014 года. І вось, напрыклад, былы міністр замежных справ у Швецыі Карл Більд увогуле параўнаў вось гэтыя заявы з Мюнхенскай змовай 1938 года, што яшчэ нават да пачатку перамоваў ЗША гатовыя пайсці на такога кшталту саступкі. Людзі, журналісты, некаторыя адстаўныя палітыкі вельмі любяць ужываць нейкія азначэнні, Мюнхенская змова, там, Молатаў-Ріббентропа. Это ўсё, так сказаць, метафоры. А на самай справе, навошта ў Украіне уступаць у НАТО? Каб быць пад парасонам? Парасонам НАТО ў Еўропе яно нічого не значыць. Без Амерыкі НАТО нішто. Это ж вайна на Украіне показала, што яна не гатова ні да чого, яна не ўзброена. У іх няма ні жадання, ні волі, ні зброі, ні военной промысловасці, і без Амерыкі яны нішто. І што дасць это НАТО? Толькі таму, што Амерыка там ёсць. Можа быць, падумаць, другі ход, які зрабіў Ізраіль. Ізраіль жа не ўвайшоў у НАТО. Так, не ўвайшоў. Але мае таксама моцную апеку з боку Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму што заключана з Злучанымі Штатамі. Таму што Штаты гэта сіла збройная і сіла палітычная. Але пакуль не выглядае, што Вашынгтон гатовы таксама апекавацца Украінай, як Ізраілем у такой самай ступені. Не выглядае, пакуль што не выглядае, але можа і выглядаць. Таму што, паглядзім, як будуць развівацца падзеі далей. Ва ўсякім разе, я не лічу, што гэта вельмі важны момент уступлення Украіны ў НАТО. Бо без Амерыкі перш за ўсё трэба адносіны з Амерыкай. Калі гэта будзе ўсё нармальна, тады можа быць і НАТО.
Тым не менш, вось ўсё тое, што адбываецца апошнімі днямі, зноў-такі вяртаюся да меркавання розных аналітыкаў, гучаць таксама вось гэтыя лозунгі і словы пра тое, што гэта другі Мюнхен, другая Ялта можа адбыцца. Пытанне пра месца і лёс нашай бацькаўшчыны у гэтых вялікіх геапалітычных гульнях. Калі мы бачым, што Амерыка наўпрост размаўляе з Расіяй, і толькі потым вось прэзідэнт Трамп тэлефануе Зеленскаму, то што казаць пра нас, беларусаў, і пра нашыя інтарэсы? Як, на вашу думку, зрабіць так, каб усё ж такі лёс нашага народу не стаўся разменнай манетай? Тут уся бяда ў тым, што у нас знішчаны палітычны клас і практычна няма каму гаварыць з Амерыкай. Украінцаў ёсць, яны і вайну вядуць. Ну, не Лукашенко ж гаварыць. Вот. Таму, конечно, гэта праблема. Але якая аб'ектыўная рэальнасць? Аб'ектыўная рэальнасць такая, што у пытаннях вайны і міра галоўная стратэгічная зона, галоўная тэрыторыя, галоўная краіна – это Беларусь. І за Беларусь ідзе барацьба. Без акупацыі Беларусі, без этой гібриднай, пакуль не поставілі Лукашенку, пакуль не поставілі яго на калені, пакуль не зайшлі сваімі войскамі і не напалі на Украіну, да гэтага часу нічога не рушылася. Бо той, хто валодае Беларусяй, той пагражае Еўропе. Это, калі, допустим, там будуць расійскія войскі, расійскія базы, яны на Бугу, это Польшча, гэта Літва, гэта Латвія, гэта Украіна. Вот эта стратегічная тэрыторыя, стратэгічны балкон, ён навісае над усёй Еўропай. І Расія за яго змагаецца ўвесь час. Вот это, пачынаючы з 94-го года, калі не паставілі Лукашенку, і асабліва потым, калі Пуцін прыйшоў да ўлады, уся палітыка была на падпарадкаванне Беларусі, а, як кажуць, не сказана, то патыліцы была задача гэтую стратэгічную тэрыторыю падмяць пад сябе і потым напасці на Еўропу. Вот у чым задача. Цяпер давайте паглядзім з другого бока. А калі гэтая стратэгічная тэрыторыя не будзе ў ведомстве Расіі? І калі Расія вот у гэтай, яна, я думаю, прайграе, я не думаю, што амерыканцы пойдуць на тое, каб даць магчымасць Расіі камандаваць Амерыкай, вот, то ўсё мяняецца наадварот, калі там будзе Амерыка. Калі там будуць не рускія базы, вот цяпер, у канцы года, яны заключылі пагадненне, лукашысты, што расейцы будуць свае базы рабіць на Беларусі. А калі там будуць амерыканскія базы. А нам это выгодна. Ну, у нас няма каму гаварыць з Амерыкай, таму што у нас няма каму, у нас знішчана палітычны клас. Але Амерыка нават ва Ўкраіну не хоча свае войска дасылаць, каб яны там пільнавалі міру, не кажучы пра Беларусь. Не, справа не ў тым. Ёсць стратэгічныя інтарэсы, а ёсць канкрэтныя дзеянні. І таму Трамп, як бізнесмен, ён хоча перакласці ўсё на Еўропу, каб не свае грошы не траціць і сваіх войскаў туды не пасылаць. Вам это пагражае, вы ў НАТО, вот вы давайте і свае войскі туды, і міратворцамі будьце, ўсё. Это еўрапейская бяспека. Ну так, ён дзейнічае. А яны, конечно, па-першае, яны не могуць, таму што іх нічого няма. Па-другое, яны не хочуць. Разам з тым, спадару Зяноне, калі мы глядзім вось на гэтыя ўсе умовы геапалітычныя, ці вы ўвогуле бачыце нейкі палітычны прасвет для нас, беларусаў, у гэтай сітуацыі? Ну, конечно, бачу. У нас было цяжэй за нашу гісторыю. Мы былі распластаныя, разарваныя на часткі. У нас засталася адна Менская вобласць. Вот. І гэтую Менскай вобласці вынішчылі ўсіх, всю літаратуру, ўсіх людзей. Кроў цякла ўсё. І тым не менш мы выжылі. Беларус вельмі асаблівы народ. Вось. Таму я думаю, што ў гэтай сітуацыі яна не такая ўжо кепская. Ось тут, што мы чуем, усякія там меркаванні, там экспертаў, яны в асноўным эмацыйныя і на всякіх домыслах. Кожны хоча быць прарокам. Это некая вот часотка пачалася тым пророцтвам у палітыцы. Вот. А у цэлым я бачу, што сітуацыя, якую вот мы займаем у палітыцы, і то, што вайна прысвяціла розумы многіх беларусаў, і не толькі тых, якія супраць Лукашэнкі, і выехалі за мяжу, але і тых, якія засталіся там. І тыя ж самыя бацькі так званыя. Яны таксама патрыёты Беларусі. Яны таксама за Беларусь. Это не прарасійскія людзі. Вось. Таму гэтая вайна, яна шмат вот этой
пажар тарфяны, ён незаметна зрабіў вялікі зрух у карысць нашай нацыянальнай ідэнтычнасці, у карысць разумення нашых інтарэсаў. Бяда наша, што знішчаны палітычны клас, інтэлігенцыя, рэжым усё пазнішчаў, але гэта вырасце. Вот. Таму я гляджу на гэта аптымістычна, таму што ёсць на што абаперціся. Вот. А пытанні, якія ўзнікнуць, што тут гадаць? Ёсць у нас людзі, якія могуць пастаяць і за Беларусь. Вось. І думаю, што ў той сітуацыі, яка, гадаць я тут не буду, таму што розны можа быць варыянт, але я лічу, што наша апора ў першую чаргу на Украіну, на украінцаў, дапамагаць усімі сіламі трэба ўкраіне. І я думаю, падтрымка з боку украінцаў будзе таксама, таму што мы найбліжэйшыя саюзнікі. І другая – это апора на Польшчу. Бо польскія інтарэсы ў тым, каб была б вольная дэмакратычная Беларусь. Это усе яны разумеюць. І мы это разумеем. Таму вось гэтае разуменне фактычна старой Рэчы Паспалітай, так атрымліваецца. Вось. Яно будзе асновай таго, што мы з гэтай складанай сітуацыі выйдзем жывымі і здаровымі і будзем квітняць. Я так думаю. Спадар Зяноне, дзякую вялікі за гэтую размову. Спадарства, госцем Белсату сёння быў палітык Зянон Пазняк. У польскім урадзе стварылі працоўную групу ў справе міграцыйнай палітыкі. Узначаліў яе віцэ-міністр унутраных справаў краіны Мацей Душчык. А ў склад чальцоў увайшла кіраўніца дэпартаменту прававой дапамогі Цэнтру беларускай салідарнасці ў Варшаве Вольга Дабравольская. Ініцыятыва закране ўсіх іншаземцаў незалежна ад краіны паходжання. Сярод задачаў міжведамаснай каманды аналіз і змены ў міграцыйным заканадаўстве. Група будзе займацца пытаннямі інтэграцыі замежнікаў у польскае грамадства, каардынаваць як працу паміж дзяржаўнымі органамі і неўрадавымі арганізацыямі, так і супрацу з еўрапейскімі структурамі. Спадарства, з намі на сувязі Вольга Дабравольская з Цэнтру беларускай салідарнасці, юрыстка, таксама ўладальніца ўласнай юрыдычнай фірмы. Спадарня Вольга, вітаю вас. Добрый дзень. Патлумачце, калі ласка, для нашых гледачоў, што гэта за новая міжведамасная каманда, якая будзе займацца міграцыйнай палітыкай, і ў гэтую каманду вы будзеце ўваходзіць? Я думаю, што ўсе беларусы памятаюць нашу працоўную групу, якая выпрацавала магчымасць атрымання польскіх праязных дакументаў бясплатнай гуманітарнай віды на жыхарства. Зараз з'яўляецца новая працоўная група пры Міністэрстве ўнутраных справаў, але ўжо гэта будзе група, якая будзе займацца пытаннямі ўсіх іншаземцаў. То бок, на жаль, не існуе больш такой каманды ці групы, якая займаецца толькі пытаннямі і праблемамі грамадзян Беларусі ў Польшчы. Гэта група будзе выпрацоўваць такія прапановы для зменаў міграцыйнага заканадаўства, але таксама раіць у пытаннях міграцыйнай стратэгіі ў Польшчы. Ці гэта будзе азначаць таксама нейкія змены для беларусаў? Канешне, першае пытанне, якое я б хацела падымаць у гэтай групе, гэта пытанне нам актуальнае, як грамадзянам Беларусі, пытанне польскага праязнога дакумента. Я ўсё ж такі разлічваю на тое, што ён будзе дзейсны 3 гады замест 1 года, і таксама, каб ён быў прызнаны дакументам, які пацвярджае асобу на ўзроўні заканадаўства. То бок гэта патрабавала бы змены заканадаўства, а таксама іншае пытанне, гэта ж, канешне, пытанне часу разглядаў працэдур па відам на жыхарства. Мы ведаем, што Польшча гэта ўсё вельмі бюракратычна, вельмі доўга цягнецца, і вось гэта адно з пытанняў, якое я б хацела абмеркаваць перш за ўсё. Мы, беларусы, вядома, удзячныя Польшчы за тое, што многія нашыя суайчыннікі змаглі знайсці тут прытулак. Але разам з тым, калі мы кажам пра інтэграцыю людзей у мясцовае грамадства, безумоўна, тут хапае рознага кшталту праблемаў. Гэта і навучанне мове, гэта і працаўладкаванне, і гэтак далей. Ці вось гэтая міжведамасная каманда, у склад якой вы будзеце ўваходзіць, будзе займацца сацыяльнымі нейкімі пытаннямі? Я думаю, што так. Ужо адкрыліся першыя інтэграцыйныя
інтэграцыйныя цэнтры ў Гданьску, паморскім ваяводстве, таксама будуць адкрывацца па ўсій Польшы, у кожным ваяводстве і кожным вялікім горадзе. Таму мы таксама будзем размаўляць пра пытанне і сацыяльнага характару. Таксама такое важнае, актуальнае пытанне застаецца для грамадзянаў Беларусі, гэта пытанне атрымання пенсіі ў Польшчы і пытанне, канешне ж, інтэграцыі, адаптацыі і вывучэння мовы. Гэта тыя пытанні, якія будуць абмяркоўвацца. Згадалі вы пытанне пенсіяў, і сапраўды мы ведаем, што многія людзі праз палітычны пераслед былі вымушаны ўцякаць часта ўжо нават альбо ў перадпенсійным узросце, альбо ў пенсійным. Ёсць палітычныя ўцекачы, якім 70 і больш гадоў. Людзі часта, можна сказаць, ужо нават няздольныя бываюць да працы, але разам з тым не могуць атрымаць ад дзяржавы нейкіх канкрэтных выплатаў. Падаецца, што няма механізмаў юрыдычных падрыхтаваных на такога кшталту сітуацыі. Ці на вашу думку, на думку юрыста, гэтую сітуацыю можна было б неяк сістэмна змяніць? Я думаю, што так. Мы на сувязі як з Міністэрствам унутраных справах, так і з Міністэрствам сям'і і палітыкі сацыяльнай. Ужо яны нас паінфармавалі, што будзе створаная камісія для грамадзян Беларусі, каб распрацаваць магчымасці атрымання пенсіяў без перадачы дадзеных у тым ліку, бо мы ведаем, што пасля 2020 года большасць беларусаў з'ехала паводле палітычнага пераследу, і гэта вельмі важна, каб рэжым не мог збіраць дадзеныя пра нас, тых, хто жыве ў Польшчы. Спадарня Вольга, вялікі вам дзякую за каментар, таксама дзякую за вашу працу, зычу поспеху, бо сапраўды праца вельмі патрэбная нашым землякам, якія жывуць у Польшчы. А з намі на сувязі была юрыстка Вольга Дабравольская, прадстаўніца Цэнтру беларускай салідарнасці, а таксама кіраўніца ўласнай юрыдычнай фірмы. Спадарства, калі для вас гэта бяспечна, заклікаю паставіць лайк пад нашым выданнем у Ютубе. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Таксама зазірайце на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, але памятайце пра ўласную бяспеку. А цяпер Белсат онлайн. Агляд матэрыялаў з сацыяльных сетак. У школах Украіны запрацавалі новыя заняткі пад назваю «Абарона Украіны», дзе дзеці вучацца кіраваць дронамі. Юныя пілоты засвойваюць сучасныя тэхналогіі, атрымліваючы навыкі, якія могуць стаць вызначальнымі ў будучыні. Паглядзець, як праходзяць гэтыя ўрокі, можаце на нашай старонцы ў Фэйсбуку. На іранскім востраве Хармуз разліліся рэкі пунцовага колеру, палохаючы відавочцаў сваёй містычнай прыгажосцю. Гэта прыродны феномен, глеба выспы багатая на вохру, мінерал з аксідам жалеза, які пры моцных дажджах афарбоўвае ваду ў крывавае адценне. Пасля магутнай залевы востраў ператварыўся ў карціну апакаліпсісу, прымушаючы людзей захапляцца і ўздрыгваць адначасова. Велічнае відэа вы пабачыце на старонцы Белсату ў Інстаграме. Сабакаў шмат не бывае. Горад Голден, штат Каларада, на адзін дзень пераўтварыўся ў сапраўдны рай для аматараў залацістых рэтрывераў. Тут прайшоў штогадовы фестываль у гонар нацыянальнага дня гэтай пароды, які сабраў рэкордную колькасць удзельнікаў. Тысячы чароўных сабакаў да іхных адданых гаспадароў. Парад хвастатых шчасліўчыкаў і цёплая атмасфера. Кранальнае відэа вы можаце паглядзець на старонцы Белсату ў Інстаграме.
Спадарства, дзякую за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся на наш YouTube канал Белсат News, ставьте уподабанні і каментуйте. Волі і міру вам.